Ну а беларускай сталіцы наводзіць апошнія штрыхі ў навагоднім упрыгожванні. Завершаецца ўстаноўка светлавых канструкцый і ёлачных гірляндаў. Змонціравана навагодняя ілюмінацыя будзе да 10 снежня. Сёлета ў Мінску з'явіцца і новае ўпрыгожванне на вуліцах Асаналіева, Русіянава, Сталетава і ў мікрараёне Сокал. Надзея Сербіненка ведае, як будзе выглядаць Мінск пад Новы год. Дизайнеры Мінгарсвятла пачалі распрацоўваць канцэпцыю навагодняй ілюмінацыі горада яшчэ вясной. Спачатку іх эскізы зацвердзіў галоўны архітэктар сталіцы. А зараз задумкі дызайнераў ажыццяўляюць мантажнікі ўжо на вуліцах і плошчах. Вячаслаў Сахарчук праектуе 12 гадоў, таму памятае, як змянялася светлавое афармленне Мінска. У гэтым году будуць какія-то навінкі для мінчан и гостей города, именно в представлении объемных фигур на основных площадках города. То есть это будет такая 3D-конструкция больших размеров, светящиеся, с динамикой. Усе гирлянды и так званые светловые мотивы работники Мінгарсвятла створают сами, набывают только комплектующие – лямпочки, патроны, проводы. До речи, во всех гирляндах горать выключно экономичное светло диоды. На маленькую елку от 15 до 17 метров идет 20 гирлянд со светодиодными лампами и около 8 гирлянд с лампами строп, то есть лампы мигающие. А гэта ўжо завяршальны этап. Мантажнікі пачалі ўпрыгожваць ёлку ля нацыянальнай бібліятэкі з самай раніцы. Да каркасу з зялёнымі лапкамі яны павінны дадаць яркія ззяючыя фарбы. На гэтую ёлку вышынёй у 20 метраў мантажнікі мацуюць 20 рознакаляровых гірляндаў. Але каб цалкам упрыгожыць дрэва і падключыць, праверыць гірлянды, ім патрэбна 2 дні. Але зазяе ёлка толькі ў святочныя дні. Спачатку неабходна замацаваць верхавіну, потым сіметрычна размеркаваць гірлянды па конусе дрэва, пасля падключэння ілюмінацыі да пульта кіравання і пробны запуск. Каска, пояс. Пристегиваемся, соблюдаем технику безопасности. Ну, не страшно, ну, метров 18 она где-то так. Сёлета ў горадзе з'явяцца і новыя ўпрыгажэнні на вуліцах Асаналіева, Русіянава, Сталетава і ў мікрараёне Сокал. Але асаблівая ўвага па традыцыі надаецца дэкору галоўнай ёлкі краіны ля Палаца Рэспублікі. Навагоднія дрэвы ўпрыгожаць 7 тысяч лямпачак, але зазяе яно, як і ўвесь горад, толькі на каляды. Надзея Сербіненка, Андрэй Градабояў і Мікалай Рузавін, агенцтва «Теленавін».